Усім шчырае вітанне ў новы дзень, які распачынае яшчэ адно фальклорна-гістарычнае падарожжа нашай каманды. Супольнымі намаганнямі мы гатовыя кіравацца на пошукі рэчаў, што спакон веку нас усіх абагульняюць. Фальклорная экспедыцыя нумар 376. Рушым наперад у мінулае Віцебшчыны. По дарозе на Віцебску вёсцы Паграбёнка Багушэўскага сельсавету Сеннінскага района мы заўважылі вось гэты невялікі цагляны домік. Колішнюю паштовую перакладную станцыю пабудовы 30-х гадоў 19 стагоддзя, на якой мянялі коней. Тут на станцыі прад'яўляліся падарожныя, выплочваліся наступныя прагоны. Кажуць, 10 мая 1820 года па гэтым шляху з Санкт-Пецярбурга на Кіеў упершыню праехаў на поўдзень малады Пушкін. Дагэтуль захаваліся будынак паштовай станцыі, павернуты фасадам да дарогі, флігель для ямшчыкоў, свіран, хлеў, частка стайні. Будынак з'яўляецца помнікам архітэктуры. Наш маршрут на паўночны ўсход. Ад Мінска ў бок Сяно мы праехалі 200 кіламетраў. Прыпыняемся ў Папоўцы. Тут, дзякуючы фальклорнаму калектыву «Крывія», і даведаемся, што ж за унікальны такі танец шамель. Але гэта крыху пазней, а пакуль варта зазірнуць у студыю гуказапісу. Там рыхтуюцца распачаць творчы працэс наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Настасья Гуніна. Настя, Артём, вітаю вас. Оксана, привет. Приветствую наших зрителей. Мы полны решимости приступить к обработке народной песни. Как и всегда, история немного грустная, но мы попытаемся придать ей позитивную окраску. Настя, приветствую. Здравствуйте. Настасья Гуніна, спявачка, педагог па вакале, дыктар і мадэратар міжнародных выставаў, член Беларускага саюза музычных дзеячаў, скончыла Мінскі дзяржаўны каледж імя Глінкі, Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў, удзельніца шматлікіх телепроектаў, фестываляў і конкурсаў. Наша творческая группа съездила в деревню Обольцы, Толоческий район, и привезла оттуда народную песню. Давай послушаем. Давайте. Ну что скажешь, какие впечатления? Песня мне очень понравилась, она очень душевная и располагает к себе, поэтому я бы не против ее записать. Слушай, я набросал тут аранжировку. Да. Вот. И давай послушаем, что у нас получается вместе с моими набросками. Здорово, давайте. Што ж, давайте не будзем ім замінаць, няхай працуюць, а мы, як я і абяцала, кіруемся ў Папоўку. Убачым мудрагелісты і насычаны глыбокім сэнсам тамтэйшы танец шамель.
Калі ад Мінска да Віцебска наўпрост, то праедзеш крыху меней за 300 кіламетраў. Але мы ў нашых вандраваннях мінаем цэнтральныя магістралі, каб больш убачыць і пачуць. Імправізаваная прэзентацыя віцебскага цэнтра народных мастацкіх рамёстваў адраджэння. Тут аднаўляюцца гарлачы паводле арыгіналаў узростам у паўстагоддзя, альбо святочны мужчынскі пояс. Ягоны прататып унікальны тым, што гэта адзіны знойдзены ў віцебскім раёне артэфакт гэткага кшталту. Майстар па вышыўцы ведае, як не застацца ў дзеўках. У яе руках нанова адраджаецца ручнік, што мусіць падарыць жаніху любая годная нявеста. А майстрыца па тэкстылі здольная стварыць вянок для маладое, гэткі ж як у бабулей. Яшчэ нараджаюцца тут і дамавічок Тарасік, і прыгажуня Дарышка. Маецца ў цэнтры адраджэння асаблівая падстава для гонару, знойдзена непадалёк ад вёскі Янавіча свістулька Конік, што ўносіцца ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцяў краіны. За майстрам-класам па саломапляценні далёка хадзіць не трэба. Калі вы з тутэйшых, вам да майстрыцы, якая валодае не толькі даўнішнімі тэхнікамі, але і навамоднымі швейцарскімі. А ў выніку ўсё гэта злучаецца ў шароўнае сузор'е, як і ў скураных шэдэўрах народнага майстра Беларусі. Колено другое. Колено третье. Колено четвертое.
немагчыма спыніць рух часу, так не ўтаймаваць і нашу прагу далучыцца да культурнай спадчыны, што пакінулі для нашчадкаў прашчуры. Мы працягнем фальклорна-гістарычную экспедыцыю адразу пасля таго, як на хвілінку завітаем у студыю да аранжыроўшчыка Артёма Кондратюка і спявачкі Настасі Гунінай. Ляцела зязюля цераз маю хату, села на каліну, ды стала куваці. Села на каліну, ды стала куваці. Настюш, первый куплет изумительный. Попробуем чуть-чуть больше открыто на улыбке спеть, да? Да. Вообще, помнишь свой первый выход на профессиональную сцену? Да, помню, это было не сразу, и вот я закончила колледж, и через некоторое время предложили, искали вокалистку поехать в Белоярский. И вот это мой был первый опыт, когда я уже вышла на сцену. Конечно, переживала очень сильно, но после этого, конечно, я очень благодарна этому случаю. Ну давай, перепоем, да? Ад Віцебска сотні кіламетраў. Мы праехалі іх наўмысна, каб убачыць некалі велічны замак Белы Ковель у Смалянах Аршанскага района. Ён быў пабудаваны ў 17 стагоддзі па загадзе князя Сангушкі Ковельскага і афарбаваны ў белы колер. Маршалак Вялікага княства літоўскага Павел Сангушка склаў 2 інвентары, паводле якіх вядома, што замак быў абнесены насыпнымі валамі з бастыёнамі па вуглах. Вакол роў з вадой. Перад будынкам пруд, праз які перакінуты мост з парэнчамі. У жылых пакоях стаялі печы з белага кафлю і выявай герба пагоня. Белы Ковель быў зруйнаваны падчас вайны Масквы з Рэччу Паспалітай і паўночнай вайны. Завершыў знішчэнне ў сярэдзіне 19 стагоддзя тагачасны ўладар замка сенатар Васіль Сямёнаў, які прадаў яго на цэглу. Зноўку прыпынак на шляху наперад у мінулае Віцебскай вобласці. Пераконваю, нам яшчэ будзе на што падзівіцца, але пакуль варта аддаць належнае творцам у студыі гуказапісу. Там нанова аздабляюць старажытную беларускую песню аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Настася Гуніна. Так я не чувала, я ж бы не кувала, табе маладзенькай праўды не казала, табе маладзенькай праўды не казала. Настюш, ту подачу, которую я хотел во втором куплете, я услышал. Замечательно. Настюш, давай ты немножко отдохнешь. Я тебе как раз задам вопрос. Давайте. Начинающему артисту очень важна поддержка. Скажи, у тебя есть люди, которые за тебя горой?
Конечно, есть. Это родные в первую очередь, потому что без них бы вообще ничего не получилось. А во-вторых, люди — это мое окружение, мои друзья, и благодаря им я как бы дальше творю. Давай приступим к третьему куплету. І яшчэ каля 20 кіламетраў у пошуках загадкавых і знакавых рэчаў, як, да прыкладу, вось гэты каменны крыж, што на беразе возера Глыбокае ў Галошаве Талачынскага раёна. І не магу не распавесці тутэйшую легенду. Быццам неяк Христос завітаў у вёску ў выглядзе беднага падарожніка і прасіўся на начлег, аднак паўсюль яму адмовілі. І толькі адна кабета з маленькай дачкой пусціла ў сваю хату і падзялілася апошнім акрайчыкам хлеба. Зранку стары вырашыў адпомсціць бязлітасным сялянам, а жанчыне сказаў хутчэй сыходзіць з вёскі і не азірацца. Але тая, пачуўшы стогны і енкі за плячыма, не вытрымала і глянула праз плячо. І тутака ж і яна, і дачка пераўтварыліся ў каменныя крыжы, а вёска сышла пад ваду. Гэты крыж называюць крыж маці, а маленькі крыжык, пагаворваюць, быў закладзены ў падмурак сядзібы. Гэты каменны двухпавярховы будынак быў узведзены ў 1897 годзе замест старога драўлянага. Пабудаваў яго Михаил Цюндзявіцкі, апошні ўладальнік, прадстаўнік старога беларускага роду герба Рудніца, па ўласным плане, бо быў ён па адукацыі інжынер. Мясцовыя сяляне спросцілі ягонае прозвішча і называлі пан Дзяндзявіцкі. Гаспадар стварыў тут узорны маёнтак, працавалі некалькі заводаў, лесапільня. Асобным сялянам ён фундаваў навучанне ў Пецярбургу. Дагэтуль растуць дрэвы, якія ў народзе называюць панскія. Боже ж мой, Боже, що ти наробила? У яго
есть жонка, но я полюбила. Подошли к концу. Последний вопрос. Идет январь месяц. Какой он у тебя по насыщенности? Январь очень загруженный у меня, потому что очень много всяких творческих открытий в моей жизни, и я вот сейчас вот готовлюсь. Спасибо тебе. Надеюсь, мы еще увидимся. И я надеюсь, и вам огромное-огромное спасибо. Завершивается першы месяц Новага года і наша студзеньская экспедыцыя на паўночны ўсход краіны. Зараз і ўбачым, якую афарбоўку набыла даўнішняя песня, дзякуючы супольным намаганням аранжыроўшчыка Артёма Кандрацюка і спявачкі Настасі Гунінай. Ад іх для вас ляцела зязюля, а ад мяне запрашэнне сустрэцца ізноўку праз тыдзень, убачыць варажбу ў Ляплёўцы Брэскага раёна і паслухаць вянок вясельных песень у вёсцы будучыні Мазалава Віцебскага. І, канешне, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў нескарочаным выглядзе на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Зязюля, тераз мою хату, села на калину, ты стала кувати. Села на калину, ты стала кувати. Зязюленька сіва, чаго рано куєш? Няўжо ж ты, зязюля, майого рачуєш? Няўжо ж ты, зязюля, майого рачуєш? Ой, Боже ж мой, Боже, што я наробила? У яго ёсць жонка, но я полюбила.